У каверні за маёй спінай калі-небудзь будзе мемарыяльная дошка, на якой будзе напісана што-небудзь кшталту тут з 2022 па я не ведаю які год збіраліся беларусы, палітычныя ўцекачы, актывісты, журналісты, і калі там будзе месца для асобных імёнаў, там 100% будзе Мікіта Мелказёраў, бо мы сядзелі з ім за гэтымі столікамі, і я быў глыбока ўпэўнены, што яшчэ калі-небудзь пасядзім. Я шчыра спачуваю усім блізкім Мікіты Мелказёрава, і калі так казаць, то нават усім нам, бо падаецца, што ён быў блізкім для кожнага беларуса. Шчыры дзякую табе, Мікіта, за працу. Як так, што цябе больш няма.